Под небом голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой. А в городе том сад, все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы. Одно, как желтый огнегривый лев, другое вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый. А в небе голубом горит одна звезда. Она твоя, о ангел мой, она твоя всегда. Кто любит, тот любим, кто светил, тот и свят. Пускай ведет звезда тебя дорогой в дивный сад. Тебя там встретит огнегривый лев и синий вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый. Гродно, спакон вякоў, быў улюбленым месцам выдатных гістарычных беларускіх дзеячаў. Горад Гродно павінен называцца культурнай сталіцай Беларусі. У ім жылі самыя розныя людзі. Паэты і пісьменнікі Эліза Ажэшка, Максім Богданович, Васіль Быкаў, прагрэсіўныя рэфарматары, знаёмыя ўсяму свету, Антоній Тызенгаус, Пётр Сталыпін, слаўны заступнік беларускай зямлі Давыд Гарадзенскі, выдатныя навукоўцы Жан Желібер і стваральнік эсперанто Замінгоф, паўстанцы Кастусь Каліноўскі і Тадэвуш Касцюшка. Гродно быў рэзідэнцыяй польскіх каралей і большасці вялікіх князёў літоўскіх. А гэта значыць, што Гродно быў неафіцыйнай сталіцай ВКЛ і Рэчы Паспалітай. Плюс да ўсяго, Гродно магчыма лічыць яшчэ і духоўнай сталіцай краіны, дзе як не тут магчыма сустрэць і унікальныя цэрквы, і адны з найпрыгажэйшых касцёлаў у Еўропе, і сінагогу, і нават лютэранскую кірху. А галоўнае, што каштоўнасцю горада з'яўляецца не асобныя будынкі, а цэласны комплекс, які складае адзіны архітэктурны ансамбль. Ад гэтых людзей і гэтай слаўнай гісторыі горада нам засталася спадчына. Першая чыгуначная лінія расійскай імперыі прайшла па тэрыторыі Беларусі ў 1862 годзе, а менавіта праз горад Гродно. Гэта значыць, што наша чыгунка і наш чыгуначны вакзал, які пабудаваны яшчэ ў 1865 годзе, былі першымі на тэрыторыі сучаснай Беларусі. 21 верасня 1939 года тут знаходзіўся польскі штаб абароны Гродна генерала Пшырдэцкага. У Вялікую Айчынную вайну разбураны, адноўлены ў 1948 годзе. У 1986 годзе, нягледзячы на пратэсты з боку некаторых мясцовых інтэлігентаў, вакзал быў разбураны. На яго месцы зараз знаходзіцца невялічкая аўтастаянка. Цікава, што на гэты конт думаюць сучасныя гродзенцы. Мы правялі сацыялагічнае апытанне. Мы паказалі выявы старога вакзалу і запыталі: як вы лічыце, ці трэба было знішчаць вакзал, ці стала прыгажэй? Увогуле, мы апыталі 100 чалавек ва ўзросце ад 18 гадоў. 25% выказаліся за знос вакзалу,
супраць яго знішчэння 64%. Устрымаліся ад адказу 11%. А вось Гродзенскі аблвыканкам, 9павярховы будынак, прыклад адміністрацыйных збудаванняў савецкіх часоў, пабудаваны ў 1966 годзе. Вам не здаецца, што нешта тут не так? Як вы лічыце, як будзе выглядаць 9павярховы будынак сярод 2-3павярховых камяніцаў 18-19 стагоддзяў? Гэта можна забачыць кожны дзень, калі прыехаць у цэнтр горада. А вось як выглядала гэтая частка горада раней. На гэтым месцы знаходзілася 2павярховая карчма Галеча, пабудаваная ў 1770-е гады. На пачатак 19 стагоддзя яна была перабудавана пад будынак кантрольнай палаты. Кожны з нас мае магчымасць параўнаць адное і тое ж месца ў розныя часы. А гэта гандлёвы дом Нёмы, ці універмаг. Складаецца з двух частак – сталінскага ампіру і будынка 1970-х гадоў. Пры пабудове быў зруйнаваны шэраг камяніцаў, якія складалі неад'емную частку архітэктурнага комплексу гістарычнай забудовы вуліцы Савецкай. А вось прыблізна з таго самага месца здымак пачатку 20-го стагоддзя. 3павярховы будынак гатэля Еўропа быў знішчаны падчас Другой сусветнай вайны, а кінатэатр «Спартак» разбураны ў 70-е гады, пасля чаго ўзнік будынак універмага. Кінатэатр Гродна 1961 года пабудовы. Пры будаўніцтве зруйнаваны шэраг камяніц. Сам жа кінатэатр зусім не ўпісваецца ў адзіны архітэктурны ансамбль вуліцы Савецкай. Плюс да ўсяго, за самім будынкам назіраецца наступны малюнак. Звыклая голая сцяна. Мы знайшлі рэдкі здымак, як гэта месца выглядала ў пачатку 20-го стагоддзя. Два будынкі справа былі знішчаны для адкрыцця выхаду на кінатэатр. Савецкая 4. Будынак Аблсавпром. Пабудаваны ў 1950-е гады на месцы былога палаца сапегаў. Дакладна відаць, што стылёвы сталінскі ампір аддалён ад асноўнай часткі вуліцы. А вось выява пачатку 20-го стагоддзя. Пагадзіцеся, зусім іншы від. А вось на месцы гэтага сквера прыкладна ў 1389 годзе вялікім князем літоўскім Вітаўтам быў заснаваны першы каталіцкі храм горада.